И раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яна. Добры вечар усім. Яначка, якая ты прыгожая, быццам сняжынка, і так цудоўна танцуеш. Дзякую, Буслік. Але твой танец падаўся мне нейкім сумным. Ой, правільна прыкмеціў, Буслік. Але чаму ты сумуеш? Ой, мне так шкада, што Новы год прайшоў. Гэта маё самае любімае свята. Усе гэтыя рознакаляровыя гірлянды, упрыгожаныя ёлачкі. А цяпер ёлачкам прыйдзецца цэлы год сумаваць. О, мне нават здаецца, што наша прыгажуня ціхенька плача. Ой, Яначка, гэта не ёлачка плача, а я. Ой, а чаго ты расплакаўся, маленькі? Як чаго? Мне ёлачку шкада. Супакойся. Ой, не магу. Ой, што ж я нарабіла? Малога расстроіла. Ой, трэба нешта прыдумаць. Яночка, а давай не будем елочку убирать. Няхай увесь год стаіць упрыгожаная. Мы будем перад ёй танцаваць, вершыкі расказваць. Тады яна дакладна не засумуе. Буслік, але так нельга. Чаму? Таму што ёлачка павінна з'яўляцца на Новы год. У нас не можа быць толькі адно свята. Ой, тады я не ведаю, што рабіць. Добры вечар, дзетачкі. Буслік, ты гэта чуў? Ага, толькі я не разумею, хто гэта павітаўся і дзе ён. Але голас, здаецца, знаёмы. Добры вечар. А хто гэта з намі размаўляе? Вы не пазналі мяне? Я навагодні чараўнік. Дзядуля Мароз, гэта ты? Так, мае дзетачкі. Дзядулечка, дык заходзь да нас. Так, заходзь. Не магу, мае дзетачкі. Я павінен неадкладна на поўнач адлятаць. Там мяне чакаюць усе звяры. Я ім павінен свята наладзіць. А яны ж мяне, ой, чакаюць і так засумавалі без мяне. Ой, ой. Ой, дык ляці, дзядулечка, хутчэй, ніхто не павінен сумаваць. Ой, я ўжо амаль адправіўся, але пралятаў міма вашага акна і пачуў. Нехта плача тут. Ось, а гэта непарадак. Дзядулечка, гэта Буслік плакаў. Яму ёлачку стала шкада. О, так, яна ж цэлы год будзе сумаваць да наступнага свята. Ой, Буслічак, маленечкі, не трэба шкадаваць. Ёлачку, ёлачка так стамілася за святы, за кожнага малога перажывала, каб ён і вершык свой не забыўся, і танец добра выканаў. Ой, а ў мяне ж такое было. Калі я танцавала на ранішніку, мяне хтосьці быццам падтрымліваў і направляў. Дык гэта якраз ёлачка і была. Бедная ёлачка. Атрымліваецца, яна павінна была усе танцы помніць і ўсе вершыкі. Мы ўсё зразумелі, дзядулечка. І не будзем перашкаджаць ёлачцы адпачываць. Вось і цудоўна, мае дзетачкі. О, больш не будзеце плакаць. Не будзем, дзядулечка. Адпраўляйся. Адпраўляйцеся спакойна на поўнач. Да пабачэння, дзетачкі. Да сустрэчы на Новы год. Да пабачэння! Як цудоўна, што дзядуля Мароз нам усё растлумачыў. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля. Добры вечар! А у нас тут такое было, такое! Ой. Мы пагаварылі з самім дзядулем Марозам. Ой, і што ён вам сказаў? А, кветачкі мае. Што яму трэба спяшацца на поўнач, каб віншаваць звяроў. Яны там зачакаліся. А яшчэ ён сказаў, што мы павінны адпусціць ёлачку адпачываць, бо яна за свята вельмі стамілася. Усё так, Кветачкі мае. Але ёлачка сёння яшчэ гатовая святкаваць, бо менавіта сёння адзначаецца яшчэ адзін Новы год. Гэта як? А вось так. Раней жылі па іншым календары, і Новы год наступаў у гэтую ноч. Па сучасным календары гэта ноч з 13 на 14 студзеня. Ура! Яшчэ адзін Новы год! Значыць, можна зноў віншаваць усіх з Новым годам? Так, і пад ёлачкай танчыць, і вершыкі расказваць. Дзядулечка, але ёлачка ўжо стамілася. Правільна. Лепш не будзем яе турбаваць. Давайце проста павіншуем усіх з яшчэ адным Новым годам! Няхай мары, якія пакуль не здзейсніліся, споўняцца менавіта сёння, у яшчэ адну навагоднюю ноч. Са святам вас, нашыя дарагія гледачы, і ў падарунак вам А таксама нашай ёлачцы прыгажуні. цікавая вячэрняя казка. Глядзім, сябры. Ой, дзякуй, дзядулечка, за мультфільм. Глядзіце, ёлачка дзякуе нам. Калі ласка, калі ласка. А зараз самы час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Каб убачыць самыя цікавыя навагоднія сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі, Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.